Вітаю! Ну, мяркую, што будзем з вами пачынаць паціхеньку. Для тых, хто першы раз на маім стрыме, коротка пра асноўныя правілы. Правіла нумар 1. Яно датычна чата, абмеркавання і агульнай пабудовы трансляцыі. Першы паўгадзіны, альбо першую палову стрыма кажу я, другую палову стрыма адказваю на пытанні. Пытанні, першую чаргу, натуральна, якія могуць тычыцца таго, што сказаў, але можна крышку закранаць і іншыя тэмы. Адпаведна, пытанне па чату. Пісаць могуць падпісчыкі з гісторыі падпіскі ад 5 хвілінаў. Таму, калі вы хочаце паўдзельнічаць у абмеркаванні, ёсць сэнс падпісацца. Ну і, ў прынцыпе, для іншых таксама буду ўдзячны за падпіску, за апавяшчэнне і так далей, за лайк гэтаму эфіру, таму што гэта прасоўвае яго у алгарытмах Ютуба. На Ютубе ёсць такая рэч, як спонсарства, гэта кнопачка Join альбо Membership. І, адпаведна, пытанні спонсараў я бачу, яны пазначаны асобна, так званы топ-фанс, і на гэта пытанне адказваю ў першую чаргу таксама. І, нарэшце, па агульным абмеркаванні ўнутры чата можна спрачацца, можна весці дыялог, але з пэўнымі абмежаваннямі. Гэта азначае, што абражаць адно аднаго не варта, ну і быць занадта назойлівым датычна іншых таксама не варта. Яшчэ раз, гэта ўнутры чата, гэта не тычыцца мяне. Мяне можаце клясці любымі словамі і спрабаваць дастаць не праблема. Адно з адным, таму што нам трэба вучыцца размаўляць адно з адным. Ну і нарэшце яшчэ такое, што дзякуй падпісчыкам на Патрэоне. Вось яна спасылачка за падтрымку, адпаведна, настойліва, ну не то, што рэкамендую, а тым, хто лічыць гэта вартым таго, прашу і буду ўдзячны за падпіску на гэтым ресурсе, асабліва за платную падпіску. Што ж, паехалі. Ітак, адбылася чарговая серыя перамоваў між Лукашэнкам, Лукашэнкам яго натачэннем і амерыканцамі, вынікам чаго стала з аднаго боку зняццё санкцый з беларускай калійкі, амерыканскіх санкцый, яшчэ раз. А з другого боку вызваленне больш чым 120 палітычных зняволеных. Большая частка з якіх аказалась на тэрыторыі Украіны. Па калійных угнаеннях, па тэме калійкі учора быў эфір, таму адпаведна, настойліва, скажем так, рэкамендую проста яго паглядзець. Зараз адну хвіліначку я скіну сюды, скажем так, спасылачку на яго, каб можна было спакойна адразу адсюль для тых, хто хоча, адразу таксама зайсці і паглядзець. Хвілінку, прашу прабачэння. Знайду толькі... Вось, але тым не меней. У агуле кола пытанняў на крышачку шырэйшае, чым, скажем так, просто абмен і чым, як ужо вы паспелі сказаць, гуманітарны трэк. Таму што нават адна сама калійка – гэта рэч, якая цягне за сабой дастаткова вялікую колькасць іншых рашэнняў, у тым ліку пазіцыю іншых дзяржаваў. Ну, прынамсі, гэта пытанне транспартавання, гэта азначае пытанне бану на транзіт беларускіх тавараў, напрыклад, для Літоўскай рэспублікі і ў будучым, магчыма, для Украіны пасля замарозкі вайны. Гэта пытанне будучага гандлю, гэта пытанне сярод іншага адносінаў з суседзямі Беларусі. І у нечым гэта працяг палітыкі Трампа, который ён праводзіў да 2020 году, уключна з восенню. Калі казаць пра менавіта беларускі рэч, па-першае, гэта цудоўна, што людзі, скажем так, выйшлі на волю. Тут мы маем сітуацыю досыць цікавую, таму што, фактычна, всё ядро палітычнай сілы Віктара Бабарыка выйшла разам. І ўсё гэта ядро аказалось на тэрыторыі Украіны. Я не спяшаўся са сваімі ацэнкамі, таму што ключавое пытанне, якое у такім выпадку стаяла, з якімі дакументамі гэтыя людзі апынуліся, таму што калі проста з пашпартамі грамадзяніна Рэспублікі Беларусь, гэта не праблема аператыўна атрымаць візу і выехаць адпаведна ў краіны Еўрапейскага Саюзу. Але людзі былі перавезены проста з даведкамі пра вызваленне. І цяпер ёсць два варыянты. Варыянт першы, гэта азначае палітычнае рашэнне кіраўніцтва Украіны,
па транспарціроўцы гэтых людзей на тэрыторыю якой-нибудь краіны еўразвязу. Пры ўмове, што тая краіна пагаджаецца прымаць. Гэта вельмі важна. Вось, і тады з гэтымі самымі дакументамі па гуманітарным трэку яны выязджаюць. Варыянт нумар 2, што гэтыя людзі застаюцца на тэрыторыю краіны і пэўнаю мераю, скажем так, легалізуюцца праз механізмы дзяржаўнай міграцыйнай службы. Тут ёсць некалькі варыянтаў. Гэта статус асобы патрабуе дадатковай абароны, гэта статус бежанца і гэта статус асобы без грамадзянства. Але з астатнім гэта досыць складана, таму што ўсё ж такі падкрэсліць, што гэта грамадзяне Рэспублікі Беларусь. І вот тут узнікае пытанне, а чаму менавіта гэтую групу вызвалі? Таму што хаця сярод больш знакавых ёсць той же Алесь Беляцкі і так далей, але вот па Алесю Беляцкаму гэта праваабаронца, гэта нобелеўскі лаўрэат, і ён будзе займацца абаронай правоў чалавека. Ён не стане хутчэй за ўсё палітычным лідарам і не будзе імкнуцца ім станавіцца, таму што Беляцкага на працягу жыцця было некалькі магчымасцяў, момантаў, калі ён мог заявіць такія амбіцыі, мог стаць. Ён вырашыў, што гэта не ягоны шлях. Таму, адпаведна, з гэтага пункту гледжання Беляцкі гэта проста знакавае вызваленне знакавай персоны, окей. Але група Бабарыкі, яна цікавая іншым. Першае, гэта арганізаваная група новай беларускай пазіцыі, якая ўзнікла ў 2020 годзе. І ў адрозненне, напрыклад, ад штаба Сергея Ціханаўскага пасля Светланы, ад штаба Цыпкала, якія распусціліся і фактычна, дзе прайшла замена людзей, прыхільнікі і памагатыя Віктара Бабарыкі, яны, ў прынцыпе, захавалі пэўную лаяльнасць свайму лідару. Таму узнікненне яшчэ аднаго палітычнага цэнтра, яно, у прынцыпе, можа, не то, што можа здарыцца, но шмат у чым прадказальнае. І вот тут з'яўляецца самае цікавае. Калі выходзіць такі важкавагавік палітычны па беларускіх мерках у новай беларускай пазіцыі, то якое ягонае месца будзе пад сонцам? То есть, дзе месца офіса Светланы Ціханаўскай, дзе месца офіса, скажем так, Паўла Латушкі, дзе месца астатніх. І гэта ў любым выпадку на фоне і так працягваючыся крызіса, гэта яшчэ і не ўнутраныя войны, але ў пэўным сэнсе спроба прыціркі, спроба вызначыць сферы адказнасці між ужо 3 палітычнымі цэнтрамі. Што, натуральна, не будзе дадаваць дынамізму ў працы беларускай апазіцыйных структур в экзіле. Таму ў такім выпадку Лукашенко, дэ-факта, ён стварае, скажем так, сітуацыю, дадатковую крызісную сітуацыю, перш чаргу для Светланы Ціханаўскай. І гэта нечым падобнае, але больше па маштабу. Памятаеце, калі мы з вами разважалі таксама меня на канале пра вызваленне Сергея Ціханаўскага, таксама сказаў, што рады, што ён выйшаў, але будуць пэўныя супярэчнасці з офісам. Што мы, ў прынцыпе, бачылі? Тут маштаб гэтых патэнцыйных супярэчнасцяў, ён у разы большы. Гэта ў агуле. Але пытанне яшчэ на украінскім накірунку. Вельмі важнае і вельмі, я б сказаў, палітычна, зважаючы на тое, што рана ці позна пачнецца беларуска-украінскі перамовы. Частка гэтага пытання ўжо раскрылася. Звярніце ўвагу, што Зеленскі, ён павіншаваў з вызваленнем Марыю Калеснікаву, але ўстрымаўся званка Віктару Бабарыку. Хаця мог. Унутры іерархіі гэтай групы Бабарыка ўсё ж такі быў крышачку вышэй. Чаму так? Гісторыя папярэдняй працы гэтага цяпер ужо палітыка. Белгазпромбанк, 100% дочка расійскага Газпрома. Ужо гэтая гісторыя для украінскага палітыку, яна супертаксічная. Але яе можна зняць пэўнымі заявамі, пэўнай камунікацыі, дэманстрацыі палітычнай пазіцыі. Сёння адбылася першая прэс-канферэнцыя. Так, яна мусіла адбыцца, але, на жаль, ці для кагосьці там, напрыклад, у Менску, на шчасце, не знайшлось чалавека, які загадзя здолеў бы прабрыфаваць людзей перад выхадам на прэс-канферэнцыю хаця па палітычных падзеях. І красамоўным былі адказы Віктара Бабарыкі пра адносіны украінцаў, расейцаў і гэтак далей. Калі ён казаў, што вайна – это плохо для абоіх сторон, война – это то, что мешает сотрудничеству и так далее, и подобные речи. И когда ему казали про зверство
расійскіх вайскоўцаў. Ён казаў, што гэта пытанне, вот баюсь зараз зманіць дакладную цытаты, гэта пытанне ці то выхавання, ці то маральных якасцей асобнага чалавека, і нельга перакладаць на нацыю. Ну, як вы разумееце, ўжо нават з гэтых рэчаў, то на ўкраінскім інфармацыйным полі гэта таксама супертаксічныя адказы станам на сёння. Таму што яшчэ там 5 год таму гэта так ці інакш бы прайшло, хаця таксама выклікала б непаразуменне. Тут я магу нагадаць, скажем так, гісторыю, калі в Кіев прыехаў пан Цыпкала, і мне пашчасціла быць з ім на адным эфіры, калі яго разам з ведучым выцягнулі на пытанне Крыма і сцягоў усяго іншага. Калі ён з таго эфіра, пасылаючись на нейкія, скажем так, важныя справы, сышоў. Пасля гэтага в Киеве ён не быў. Вот зараз атрымліваецца прыкладна тая ж самая сітуацыя вот такого зашквара без майго дзелу. Пытанне проста ў іншым. Пытанне ў тым, што цяжка патлумачыць чалавеку пра супрацоўніцтва, пра добрыя адносіны, калі гэты чалавек перад тым, напрыклад, пахаваў якогось знаёмага ці, крый Божа, сваяка. Альбо калі інфармацыя пра цывільныя ахвяры вот зараз у выніку расійскіх абстрэлаў ідзе практычна штодня. Не вайскоўцаў, цывільных. Таму тут пытанне з аднаго боку пра магчымасць браць паўзу ці жаданне браць паўзу, таму што можна было адмовіцца адказваць на гэтае пытанне, альбо пра папярэднюю працу якраз такі ў інфармацыйным полі, падрыхтоўку. І ў дадзеным выпадку гэтая прэс-канферэнцыя атрымалась, прынамсі з боку Бабарыкі, Калеснікавай, ці то не найлепшым падарункам для Лукашэнкі. Бо пасля гэтага ён зможа выходзіць на ўкраінскі накірунак і казаць, бачыце, якая там беларуская пазіцыя, она ж такая ж самая, нічым не лепшая. І не горша. Вось, і гэта магла быць, скажем так, адна з мэтаў, але у такім выпадку я не разумею, чаму у гэтай групе тады Ўлад Слабковіч, які можа кампенсаваць сваю пазіцыю і гэта стаўні. Хаця, з іншага боку, яшчэ раз, ён ўсё ж такі праваабаронца, а не палітык, але тым не меней. Ён згладзіў агульнае ўражанне ад гэтай прэс-канферэнцыі. Тое ж самае, што той же самый пан Федута, які, калі яго задалі пытанне пра Маскву, калі ён казаў, што я політэхнолог, я работал в Москве. Таксама. Гэта з той же самай катэгорыі, таму Лабковіч асобна, а астатнія групы не застаюцца так. І гэта ўжо таксічна. І цяпер давайте уявім. Вот в Украіне апошнія некалькі месяцаў, тут уже, правда, і з маім удзелам таксама, няхай вельмі сціплым, але тэза пра тое, што на тэрыторыі Украіны мусіць быць беларускі палітычны суб'ект, она ўсё ж такі і дайшла і стала прадметам абмеркавання розных палітычных груп унутры Украіны. Гэта не азначае, што стварэнне зверху, гэта азначае, што не замінаць і па магчымасці дапамагчы. Натуральна, што для украінскіх палітыкаў у якасці такого партнёра найбольш прывабнымі, найбольш адэкватнымі з'яўляюцца тыя, хто ёсць на тэрыторыі Украіны, хто разумее, у тым ліку, украінскія рэаліі. Гэта альбо байцы, якія ваююць, альбо беларусы, якія тут жывуць. В прынцыпе, паралельна некалькі такіх трэкаў, пра іх можна асобна пасля пагаварыць будзе, в Украіне ідуць, таму што ёсць некалькі груп, якія могуць стаць вот такім яднаўчым ядром. Ці ключавым ядром. І тут з'яўляецца зноў-такі цяжкавагавік, які будзе так ці інакш прыцягваць пэўны час увагу да сваёй персоны. І калі гэтыя людзі завісаюць в Украіне на некалькі месяцаў, яны так ці інакш будуць спрабаваць стварыць палітычны суб'ект і заняцца палітычнай дзейнасцю на беларускім накірунку. І вот кожная заява не вывереная з рэаліямі вайны і не вывереная з тым, альбо якая не адпавядае настроем грамадства краіны, у якой ты знаходзішся, яна будзе біць па гэтых людзях, і па апанентах Лукашэнкі ў агуле. Таму так, гэта спроба зрабіць такую, назовем так, палітычную дыверсію для сваіх апанентаў з боку атачэння Александра Лукашэнкі. А варыянты, якія могуць быць, яшчэ раз, паколькі людзі без дакументаў, тэоретычна зараз кіраўніцтва Украіны можа, напрыклад, з польскім бокам аператыўна вырашыць пытанне
каб гэтых людзей, ну, натуральна, надаць ім патрэбна медычную, скажем так, псіхалагічную дапамогу, і пасля для далейшай легалізацыі і жыцця у больш камфортных умовах дапамагчы ім пераехаць у суседнюю краіну. Гэта найменш рызыкоўны для Ўкраіны шлях у дадзеным выпадку. Ну, апроч тых, хто захоча застацца, натуральна. А гэта найменш рызыкоўны для Ўкраіны шлях у дадзеным выпадку, цалкам верагодна, што ён будзе праведзены. І гэта, ну, не дазволіць атачэнню Лукашэнкі дасягнуць магчымых або рэалізаваць магчымыя дзве задачы. Гэта азначае і крышку паглыбіць крызавыя явішча ў беларускім апазіцыйным полі в экзіле і спрацаваць на украінскай павестцы. Ну, калі, умоўна кажучы, украінску прыбіраецца, ну, застаецца толькі адна задача, за якую будуць назіраць. Яшчэ адна важная рэч, але гэта датычна магчымых зменаў унутры самой Беларусі. Тут я яшчэ раз нагадаю, што я застаюсь прыхільнікам, і я пацвярджаю сваю тэзу, якую я агучыў 8 жніўня 2020 года, за дзень да выбараў, калі я сказаў, што гэта быў апошні поўны электаральны тэрмін Александра Лукашенка, то бишь ад выбараў да выбараў. Да 25 года ён, што называецца, спакойна дажыў, правёў выбары, скончыць спакойна гэты электаральны тэрмін будзе ў краю цяжка. І цалкам можа быць, што пачнуцца працэсы нейкага транзіта. І цалкам можа быць, што могуць пачацца, натуральна, не зараз, там праз год-паўтары, працэсы больш шырокай нармалізацыі адносінаў з захадам. І гэта будзе вымагаць у тым ліку палітычных крокаў па ўнутры беларускай палітыцы. І тут для ці новых уладаў Беларусі пасля транзіту, ці для Лукашэнкі, які вырашыць стаць там супердэмакратам, будзе патрэбна вот тое, пра што марылі ў Коордынацыйнай радзе, пра што гаварыла і атачэнне з кандыдатаў прэзідэнта 20, так званы круглы стол. І вот пытанне, хто сядзе за круглым столом. Наўрад ці гэта будзе Святлана Ціханаўская. Калі іншых альтэрнатыў няма, то яна. А калі ёсць альтэрнатыва Віктара Бабарыкі, які ад пачатку вёў сваю кампанію, каб упісацца ў беларускі палітычны ландшафт. Вот зараз тых, хто не памятае рэаліі 2020 года, давайте я вам нагадаю, что видео про то, что мы проиграли выборы, и сейчас мы будем создавать партию вместе, якое было опубликовано уже в осень 2020 года, было записано загадзя за день до арешту Віктора Бабарыкі. И опубликовано, еще раз, ці то 30 жніўня, ці то ўжо ў верасні. І гэта фактычна была падрыхтоўка пад транзіт улады. І ў такім выпадку у якасці суразмоўцы альбо таго, хто будзе сядзець за сталом, хто можа пайсці на пэўныя кампрамісы, гэта фігура цалкам падыходзіць. Як адна з іх. Раз. Адпаведна, два. Ужо цэнтра беларускага жыцця палітычнага экзіле, яны крышку сыходзяць, што называецца, на другі план. Другое пытанне. Стаўленне знешніх гульцоў да таго, хто сядзіць за гэтым сталом. Калі мы берем, умоўна кажучы, там Святлану Ціханаўскую, то гэта натуральна Літоўская рэспубліка за, штаты, вагаюцца, Еўрапейскі Союз, в прынцыпе, за. Калі Пал Павлович Латушка, прыблізна тая ж самая сітуацыя. Пытанне Масквы, пытанне Кітаю, скажем так, подвісае. Але Масква, і тут нават не Кітай, а ў першую чаргу Масква, гэта сіла, якая будзе ўплываць на працэсы ў Беларусі. І калі за гэтым сталом з'яўляецца чалавек, які яшчэ раз до 2020 года працаваў кіраўніком Белгазпромбанка Беларусі, 100% дочкі Газпромбанка, які з'яўляецца 100% або структурным філіалам расійскага Газпрома. Для Масквы гэта прымальнае рашэнне. Вось вам і прымальнае рашэнне у тым ліку пад магчымы альбо запланаваны ці незапланаваны транзіт. Пры ўмове, што гэта людзі будуць працягваць займацца палітычнай дзейнасцю, яны хутчэй усё будуць. Калі казаць пра іншыя варыянты, ўжо іншыя акалічнасці, тут таксама вельмі цікава з пункту гледжання магчымасці розных дагаварнікаў. Яшчэ раз, чаму в Украіну? Гэта яшчэ адзін з такіх сігналаў, што афіцыйны Мінск гатовы да больш шырокага і ўжо нават публічнага ў нейшым перамоўнага трэку з Кіевам. Ці то да замарозкі, ці то пасля замарозкі. І што, маўляў, калі ласка, вам мы можам гэтых адправіць.
Гэта пэўны таксама сігнал, але он ужо хутчэй такі пазітыўны з боку Лукашенко, ну так са сваімі, скажем так, подводнымі камянямі, але пазітыўна, таму што яшчэ раз пытанне украінскага рынка, пытанне транзіту для афіцыйнага Мінску важна. І ў выпадку, калі фармат замарозкі в Украіне ён пройдзе пад, ну, у межах, якія закручваюць зараз штаты, то доступ на рынок можа атрымацца. А другі накірунак – это Літоўская рэспубліка, там абмяркоўвалось пытанне і тых самых фураў, і метэазондаў, якія ляцяць з цыгаретамі, але паралельна гэта таксама пытанне будучага транзіта, і гэта пытанне будучага суседства. Таму тут таксама на літоўскім трэку будуць пэўныя падвижкі, будзе пэўная цікавасць. Тым больш, што ўсё больш актыўна абмяркоўваюць, што офіс Святланы Ціханаўскай можа з'ехаць з Вільні. А гэта адна з вельмі важных акалічнасцяў, яшчэ год таму непераадольных, якія заміналі стварэнню, ну, скажем так, асобнага перамоўнага трэку, якраз такі па рэчышчы рэальпалітык Just Only Business. У дадзеным выпадку мы маем таксама і падобны працэс. Таму і на гэтым варыянце. Трэці накірунак, які вельмі цікавы, гэта тут бы я звязаў падвойны размовы, дзве размовы, адна пасля адной там з інтэрвалам у тыдзень венесуэльскага амбасадара з кіраўніцтвам Беларусі, працэсы па Венесуэлі. Там таксама вельмі цікава, бо там можа быць кіраваны транзіт альбо проста ад'езд Мадура, і Лукашенко можа стаць, ну, скажем так, пэўнай кропкай транзітнай, дзе можна спыніцца, адпачыць, скажем так, прывесці ў парадак фінансы і гэтак далей. Таму гэты фармат таксама можа быць. Але можа быць іншы фармат, гэта улічыць, што Лукашенко кантачыць з Пуціным, гэта можа быць проста пасыл ад амерыканцаў, паралельна перадай Владимиру Владимировичу што-небудзь. Вось гэта што-небудзь, гэта з катэгорыі, што з той краінай штаты маюць нейкі свой план, з Кітаем яны дамовіліся, бо Кітай туды моцна не ўлазіць, і проста парада расейцам туды не савацца. Гэта таксама можа быць адзін з варыянтаў. У такім выпадку Лукашенко выконвае ролю, ну, проста пасярэдніка, што называецца, чалавек, які возьме і нешта перадаст. Ну, тое, што хацеў сказаць, быццам бы ўсё. Пытанняў, бачу, не так шмат накідалі, таму буду на іх адказваць і спадзяюся, што досыць хуценька мы гэты стрім скончым. Калі ёсць яшчэ пытанне, то натуральна задавайце дадаткова. Яшчэ раз нагадываю, што на пытанні, скажем так, пытанні могуць задаваць тых, хто з'яўляецца падпісчыкам канала з гісторыяй падпіскі ад 5 хвілін. Адпаведна, хочаце паўдзельнічаць у абмеркаванні, націскаеце кнопачку subscribe, і праз 5 хвілін для вас адкрываецца доступ да чаціка. Так, user from Belarus. Добрый вечар. Чаму не выпускаюць пачобута? У межах гэтага трэка я сумнеюся, што яго зараз выпусцяць, менавіта выключна па амерыканскім трэку, таму што ёсць перамоўны трэк з Польшай, пачобут гэта тое, што цікавіць Польшу. Таму Анжа пачобут будзе на волі на працягу гэтага года, хутчэй за ўсё. Пытанне проста, што пра гэта будуць дамаўляцца з Варшавай, гэта будзе пэўны абмен, у тым ліку нейкімі або палітычнымі, або эканамічнымі паслугамі. Але гэта не ў межах аднаго толькі амерыканскага трэку. Ядро выйшла, але ж сын застаўся ад таго ж самага карыстальніка. Так, сын застаўся, і гэта спроба самому Бабарыка паказаць, што, ну, пэўныя механізмы ўплыву альбо пэўная спроба трымаць за жабры застаецца. Ну і плюс для Лукашэнкі было б дзіўным выпусціць усіх. Ох, хтосьці, ты нацысцкі кончаны, дзе застрэліся? Гэта хутчэй юзер з Расійскай Федэрацыі, думаю. Ну вот мне цікава такія таварышы, якія скажуць пра абарону там і меншасці всех іншых, але пры гэтым і пра то, што не славяне. Вот зараз перейду на российскую мову. Вот этому непонятно какому 3255 юзеру хочу ответить просто одну очень простую вещь. Вы говорите, что вы славяне, вы говорите, что вы часть мировой культуры. Один маленький пример. Большинство славян понимают друг друга без переводчика. Ну, особенно посидев за столом, привыкнув. Белорусы с украинцами вообще, белорусы со словенцами, вообще со словаками, белорусская латинка – это та же самая словацкая мова.
С чехами немножко сложнее, там другой темп разговора, понять тоже можно. С балканскими странами тоже без проблем. И вот только одни русские, вот что ж вы такие, скажем так, лишние хромосомные, либо что у вас не хватает? Не просто не понимаете, а называете славянами, так вас еще раздражает, когда другие говорят на своем языке. Ребятки, залезьте в норку, откуда вылезли, и спрячьте носик. Бабрыка сказал, что мае інфармацыю толькі з БТ і яму трэба больш інфармацыі. Так сказаў, але гэта я разумею, што гэта пытанне у тым ліку інфармаванасці, пытанне доступа да крыніц інфармацыі, але гэта, калі ты палітык, это пытанне падрыхтоўкі да прэс-канферэнцыі. Улічваючы украінскія рэаліі, так, такая прэс-канферэнцыя мусіла адбыцца, і ў Менску на гэта разлічвалі. І гэта пытанне ў тым ліку дэмакратычных сілаў, тых, хто займаецца палітыкай. Ты маеш, калі выйшла знакавая асоба, якая будзе даваць прэс-канферэнцыю, прабрыфаваць яе. Не знайшлося такого, хто прабрыфаваў. Не знайшлося таго, хто, скажем так, папярэдзіў пра складаныя пытанні. Таму што адказ, што я меў інфармацыю толькі з БТ, каб сюды дадаць, што гэта яшчэ там прапаганда і так далей, гэта было б добра. Але далейшыя разважанні пра філасофію, пра тое, што адкуль чалавек, што гэта пытанне выхавання і так далей, вось яшчэ раз, першы частка адказ нармальная. Я меў інфармацыю толькі з БТ, бачу, што гэта не так, дайце мне час разабрацца, на гэтым кропка. Але калі пайшло філасофстваванне, ну, на гэтым, што называецца, спаліліся. Таму гэта ўжо проста палітычны працэс, гэта палітычная тэхналогія, нічога іншага. Міндзічы, Цукерманы, двушачка на Маскву ад камрадаў Зеленскага ў краіне гэта гуд, як мае быць, не гэта не гуд, і пра гэта ўжо у тым ліку і ў мяне былі матэрыялы і відэо, паглядзіце, калі ласка, гэта рэальная праблема карупцыі, гэта тое, што можа каштаваць Зеленскаму палітычных шансаў застацца ў палітыцы пасля гэтай вайны. Белгазпромбанк, былы банк Олімп з апазіцыйным калектывам, все быццам бы не заўважаюць. Зразумейце, што для Беларусі так можна казаць, як быў настроены калектыў, шмат што залежыць ад кіраўніка. Я кажу пра тое, як гэта ўспрымаецца на знешнім полі. У дадзеным выпадку в Украіне. Чалавек, які прыйшоў, які працаваў в Газпроме. Вось гэта трэба было мець на ўвазе і быць больш асцярожным. А які там калектыў, у такія тонкасці ніхто не будзе залазіць. Так же сама, як беларусы, наўрад ці яны зразумеюць, скажем так, адрозненне у пазіцыі таго ж самого Голаса, Бюта, розных дэпутацкіх груп Верховнай Радзе ці блока Парашэнкі, цяпер еўрапейскай салідарнасці. Яшчэ раз, унутры беларуская кухня, гэта унутры беларуская кухня. Але пытанне па Газпраму у мяне, ну, допустим, застаюцца. Таму што ў 2020 годзе для украінцаў я прыводзіў адзін вельмі просты прыклад. Уявіце, што ёсць філія НАК «Нафтагаз Украіны», дзяржаўнай кампаніі, якая знаходзіцца, допустим, у Славаччыне. І кіраўнік гэтай філіі вырашыў взяць адпачынак, пайсці ў прэзідэнты. Без згоды НАК «Нафтагаза» кіевскі офіс он бы не змог пайсці. Ну, і допустим, што ў Беларусі была іншая сітуацыя. Окей, я маўчу далей. А Европа будет терпеть, что Бабарыка финансируется «Газпром», занимается политической деятельностью, вводит Беларусь у них из-под носа. Ну вот, давайте так, станом на сёння позицию Віктора Бабарыкі, вот калі перед гэтым я крытыкаваў іншы бок, станом на сёння позиция Віктора Бабарыкі, она не вызначаная. Все может змяніцца. Таму казаць, што вот адразу, што гэта будзе там ледзьве не шпіён «Газпрома», но я пакуль што бы не стаў. Паглядзім месяц-два, таму што яшчэ раз все можа быць крышку па-іншаму. А вы не думаеце, што Бабарыка працуе на ўсе лагеры ў пытанні Украіны і на тых, і для каго не ўсё адназначна?
Ну, слухайте, я, скажем так, маеце на увазе адказ і ўнутры украінскага грамадства. Внутры украінскага грамадства для тех, для кого не так все адназначна, гэта іх зараз у край мала, потому что все ж таки адбылася паралізацыя, таму ну, поляризация. Таму казаць пра такую працу ўнутры Украіны, ну гэта я б не браўся. Калі казаць па працу на беларускую частку грамадства, так гэта можа быць. Але ёсць одно важнае але. Паглядзіце вось гэта прэс-канферэнцыя і канал, які гэта трансляваў. Суспільны, украінскі тэлеканал, украінскае грамадскае фактычна тэлебачанне. Адпаведна, большая частка гледачоў і ключавыя, і хто будзе далей цытаваць, гэта украінцы. Таму апроч таго, што ты кажаш для сваіх, трэба даваць сабе рады, дзе ты кажаш і хто апроч твоей мэтавай аўдыторыі гэта пачуе. Можа так здарыць, што Бабарыка будзе актыўна супрацоўнічаць Ціханаўскай і новай улады не зможа не запрасіць яе ў круглы стол. Цалкам можа быць, што будзе актыўна супрацоўнічаць, але ўсё ж такі амбіцыі Бабарыкі крышку большыя. Ну і амбіцыі Марыі Калеснікавай таксама крышку большыя, чым просто быць унутры Святланы Ціханаўскай. Але нават калі працаваць разам, окей, у такім выпадку ёсць офіс Святланы Ціханаўскай, ёсць аб'яднаны пераходны кабінет Святланы Ціханаўскай, дзе там месца Бабарыку. Тады гэта ўжо канфлікт з камандай. Так, Ціханаўскую за 5 год выхавалі ў ЕС, яна адарвалася ад бабарыканцаў і цапкалёраў у лепшым сэнсе. Ну, што да Святланы Ціханаўскай, тут пытанне нават не ў тым, ад каго яна адарвалась, так як палітычны лідар яна вельмі моцна вырасла. Пры тым, што мой скепсіс датычна яе дзейнасці нікуды не знік, але яшчэ раз, як палітычны лідар яна істотна вырасла. Гэта трэба прызнаць, потому что просто кидаться вот такими виноватым ты никто, альбо там, ну, было б, мягко кажучи, неразумно и неадекватно. Тому так, як лідер она выросла, рашэнне, і я перакананы, што крытыкаваць трэба рашэнне, крытыкаваць трэба дзеянні, заявы і так далей, рашэнне мне часам падаюцца дзіўнымі, дзеянні мне часам падаюцца дзіўнымі. І за гэта я, ў прынцыпе, крытыкую. Але яшчэ раз, як вот паводле лідарскай якасці, палітычных умений сябе трымаць, яна вырасла. Да. Ну што ж, калі пытанняў больш няма гаспадарства, мы так досыць жвавенька, скажем так, памясціліся ў 32 хвіліны. Дзякуй за то, што глядзелі. Яшчэ раз дзякуй за то, што падпісвалі, лайкалі эфір. Дзякуй за спонсорство на Ютубе. Дзякуй подписчикам на прием. О, пытанне. Игорь, а по северинцу что скажете? Один з лідараў, але Павел Северинец гэта таксама чалавек, які, ну як бы сказаць, мае вельмі моцна лідарскія якасці, і ён звыкся працаваць адзін. Ён можа супрацоўнічаць з той ці іншай групай, але гэта ўсё ж такі будзе спроба аднавіць свае структуры. На жаль, маштаб Павла Северинца меншы в успрыняцці знешніх партнёраў і ўнутры Беларусі станам на сёння за Бабарыку. Хаця ўплыў Павла Северинца на трансфармацыю беларускай палітыкі, рэальны ўплыў, значна больш. Ну гэта ўжо ж называецца, на жаль, законы палітыкі і законы проста паліттэхналогій. Таму Павел Северинец будзе актыўным, але заўважце, што заяваў менавіта ад Северинца палітычных пакуль што было, ну практычна не было. І гэта таксама сведчанне, ну, пэўнай палітычнай зрэласці. Калі ты пасля некалькіх год изоляцыі потрапляеш у новае, скажем так, у новае атачэнне, у новыя рэаліі, і калі ты збіраешся заняцца палітыкай, ты мусіш памаўчаць пэўны час, сабрацца з думкамі, вывучыць, што кажуць іншыя. Ну, быццам бы усё, што хацеў. Ну, а Северинец дзе? Я цалкам дапускаю, што он сам адмовіўся ад удзелу ў такой канферэнцыі. Покуль не вывучыць сітуацыю. Дзякуй, гаспадарства. Будзем на сувязі. Яшчэ раз дзякуй, што глядзелі. Усяго найлепшага. Ну і добрых навінаў у бліжэйшы час.
Хвилинку яшчэ адно. Наколькі верагодна, што да ўлады не Бабырыка, не Латушка, не Ціхановская не дабяруцца і прыйдзе нехта нармальны. Цалкам уладу ні адна з гэтых трох персонаў не перахопіць. Пытанне, яшчэ раз, калі казаў пра быць за столом перамоваў, гэта пытанне быць удзельнікам, атрымаць частку пірага, але не цэлы, таму што цяперашнія эліты яны не будуць імкнуцца дзеліцца гэтым пірагом. Таму яшчэ раз, гэта пытанне быць удзельнікам, быць у нечым частка інтэр'ера, але з магчымасцю вырасці ў нешта большае. Таму пры зменах у Беларусі у любым выпадку першы электаральны цыкл, першая пасля змены, гэта будзе той же цырк альбо той же зверінец. Таму што традыцыі парламенцкай дэмакратыі ў край мала, досведу ў край мала, і таму першы электаральны цыкл гэта будзе цыклам выпрабаванняў. Калі трэба з аднаго боку дабівацца поспеху, з другого боку частка пры ўладзе будзе заставацца са старой каманды Лукашенка, трэба будзе дамаўляцца з імі, асабліва калі мы гаворым пра бізнес-эліты. А трэці складнік, што трэба будзе спрабаваць прадэманстраваць суб'ектнасць і з аднаго боку карыстацца парадамі і, магчыма, рэсурсамі партнераў звонку, а з іншага боку не прагібацца пад іх, дэманстраваць, што у цябе ёсць сваё меркаванне, свае інтарэсы. Все гэта разам в комплексе пры змене ўлады ў Беларусі гэта будзе неабыякая задача, неабыякі выклік. І з гэта трэба, скажем так, разумець. Вось цяпер на гэтым ужо ўсё ж такі ўсё. На гэтым дзякуй. Еще раз дзякуй подписчикам, дзякуй спонсорам на Патреоне. Подписывайтесь, расшаривайте, комментуйте, думайте уласнай головой, традыцыйна не верьте ни одному моему слову, проверяйте, перепроверяйте кожны факт, кожны тезис. Умение думать нам дадзено для того, каб все ж таки самим прымаць рашэнне. І з любой гаворчай головой можна пагаджацца, не пагаджацца, але верыць на слова не варта. У астатнім радасці, шчасця, удачи, мирнага неба над головою.